Никольская церква. Осторожно, двери зачиняются. Никольская церква. Наступний припинок вулиця Ярославская. Улица Ярославская. Осторожно, двери зачиняются. Саступайте месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Вуліца Ярославская. Наступны прыпынак стадыён Лакаматыў. Наступны прыпынак стадыён Лакаматыў. Осторожно, двери зачиняются. Стадыён Лакаматыў. Наступны прыпынак вуліца Катоўская. Наступны прыпынак вуліца Катоўская. Осторожно, двери зачиняются. Проезд без оплаты является административным правопорушением. Каб набыть билет у водителя, пассажир обязаны уваходить у транспортный сродок праз пярэднія двери и до початку руху автобуса набывать и компостовать билет. Продаж билетов водителям осуществляется на прыпынках. Вуліца Катоўская. Наступны прыпынак вуліца Першая Сустрэчная. Наступны прыпынак вуліца Першая Сустрэчная. Осторожно, двери зачиняются. Вуліца Першая Сустрэчная. Наступны прыпынак онкодиспансер. Наступный прыпынак онкодиспансер. Осторожно, двери зачиняются. Онкодиспансер. Наступный прыпынак вуліца Циолковская. Наступный прыпынак вуліца Циолковская. Осторожно, двери зачиняются. Вуліца Циолковская. Наступный прыпынак вуліца Мельчанская. Наступный прыпынак вуліца Мельчанская. Осторожно, двери зачиняются. Будьте взаимоветливыми, не стварайте своими деяниями и паводзінамі незручнасцяў і шкоды іншым пассажырам і водителю. Захоўвайце чысціню ў салоне автобуса, выконвайце санітарныя нормы падчас правозкі хатніх жывёл. Вуліца Мельчанская. Наступны прыпынак вуліца Мінская. Наступны прыпынак вуліца Мінская. Осторожно, двери зачиняются. Вулица Минская. Наступный прыпынак микрорайон Заходний. Прыпынак микрорайон Заходний. Концерт. Осторожно, двери зачиняются.